Прышчэпка супраць шаленства хатніх жывёл – даўняя практыка. Толькі вось рэгулярнасць правядзення элементарнай працэдуры залежыць ад адказнасці гаспадароў і іх адносін да свайго ж гадаванца. Вікторыя Новікова, ветэрынарны ўрач Брэсцкай гарадской ветэрынарнай станцыі, кажа, у сярэднім у месяц прышчапляе ад шаленства амаль 60 чатырохлапых пацыентаў. Спецыялістамі філіалу установы такіх працэдур ажыццяўляецца парадка 800. Мы настоятельно всем рекомендуем, проводим какие-то беседы с людьми, объясняем, массово вакцинируем. Есть даже бесплатные вакцины, которые тоже разработаны специально для того, чтобы уменьшить количество случаев заболевания бешенством. Вакцинируются те животные, которые проживают в лесополосе. Актыўнае шаленства сярод дзікіх жывёл прыводзіць да пашырэння хворых у населеных пунктах, хатніх гадаванцаў і сельскагаспадарчых жывёл. Пры небяспечны кантакт іх з чалавекам казаць не даводзіцца. Заражэнне можа адбыцца ў момант досыць сліны, інфектаванага пры укусе ці драпіне. У арганізацыі аховы здароўя Брэсцкай вобласці з пачатку года за аказаннем антырабічнай дапамогі звярнуўся 881 пацярпелы ад жывёл, 225 з іх дзеці да 18 гадоў. У большасці выпадкаў рэгістраваўся кантакт з лісамі. Болеют бешенством плотоядные животные, млекопитающие, в том числе собаки, кошки, само собой, но говорится даже о мелких, таких как, например, хомяки, мыши, они тоже могут быть заражены бешенством. Поэтому, если ваше домашнее животное вдруг неожиданно умерло, то, конечно, нужно обратиться к ветеринару для установления причины его смерти и при необходимости назначения антирабической помощи. Бешенство – это вирусное заболевание нервной системы, смертельное заболевание. То есть, если им заболеть, то вылечить его уже нельзя. Можно только предупредить. За дапамогай да спецыялістаў пасля укусу жывёл у Брэсце і Брэсцкім раёне звярнуліся 209 чалавек. 12 з іх мелі кантакт з шалёнымі жывёламі. Больш за палову ўсіх выпадкаў вынік укусаў знаёмых, пераважна хатніх жывёл. Особенно опасны укусы, нанесенные в голову, в шею, в кисти и пальцы рук, ног, гениталии, а также любые ослюнения. Ситуация по бешенству остается напряженной. Причем она в этом году ухудшилась по сравнению с прошлым годом. Так, в этом году в Брестском районе лабораторно подтверждено бешенство у 8 животных. Это в основном лисы, 6 особей, и у 2 домашних собак. В городе Бресте зарегистрировано 2 случая бешенства у лис. Вакцинацыя гадаванцаў – неабходная мера. Прышчэпка супраць шаленства ажыццяўляецца штогод за бюджэтныя або ўласныя сродкі грамадзян. Таксама варта памятаць аб адміністрацыйнай адказнасці за парушэнне ўтрымання хатніх і драпежных жывёл. Софія Бережная, Алексей Рыбкин, телерадиокомпания «Брест».